Вітання у ефіры «Зона свабоды». Гэтую першую новым годзе перадачы буду весці я, Ганна Соусь, разам са мною ў студыі дырэктар беларускай свабоды Александр Лукашук, аўтар свабоды, пісьменнік Альгерд Бахарэвіч і аглядальнік свабоды Сергей Абламейка. І сёння мы пагаворым пра тое, якім будзе новы 2014 год для Беларусі. Ці чакаюць краіну сацыяльныя пратэсты, ці вызваліць палітвязняў напярэдадні чэмпіянату свету па хакеі. І хто зробіць цуд для Беларусі. Пра цуды, а таксама пра дзівосы мы пагаворым крыху пазней, але спачатку, калегі, давайте вельмі каротка адкажыце. Александр, ці чакаеце вы пераменаў для Беларусі ў новым годзе? Ну, ведаеце, справа нават не ў рамках года. Уже идет третий десяток годов белорусской незалежности. Это просто цуд по рамках 20-го стагодия, минулого стагодия и фактично по 21-й. Так что этот цуд отбывается. Форма, змест этой незалежности, докладный змест, не такие, как мы хочем. И он повинен измениться. Але форма, якая она есть, она выдатная, она заховывается. Так что справа остается только наполнить. Шукаете перемену, Вальгерт? Я думаю, что ничего особливого в Беларуси в наступном году не поменяется. Але безумовно, мы все на это спадзяемся. Я так чакаю неких культурных прорывов в Беларуси. Сергей, калі не про спадзяванне, про веру, верыце у перамены, якія будуць у наступным годзе, у гэтым годзе? Веру, тут уже у вас прагучала і цуды, і спадзяванні. Так я б сказаў, што без спадзяванняў на цуды жыць немагчыма. Я, конечно, спадзяюся і на цуды кожны год. Хай сабе іх не здараецца, і ёсць падстава меркаваць, што іх магчыма не будзе, але на цуды трэба спадзявацца. І другое, я, конечно, спадзяюся, што беларуская культура возьме новыя вышыні у гэтым годзе. А просто цікава да Альгерда звернуцца. Альгерд, што такое цуд? Цуд гэта тое, чаго мы хочам, але тое, што ніколі не надыдзе. Які песімістычны погляд. Гэта песімістычны цуд, значыць, розныя цуды ёсць. Але магчыма, сэнс жыцця ў тым і ёсць, каб вось чакаць, жыць чаканнем, жыць спадзяваннем. Всё-такі некаторыя надыходзяць. А брытанскі часопіс «Эканамі» зрабіў песімістычны з аднаго боку, з другога боку, можа, аптымістычны прагноз, ён аднёс Беларусь да шэрагу краінаў, дзе вялікая рызыка ўзнікнення сацыяльных пратэстаў. І вось як тлумачаць даследчыкі, калі эканамічным праблемам спадарожнічаюць іншыя элементы ўразлівасці, то ўзнікае высокая рызыка нестабільнасці. Такія фактары ўключаюць значную няроўнасць у даходах, дрэннае кіраванне, нізкі ўзроўні сацыяльнага забеспячэння ды іншае. Відаць, асаблівае значэнне ва ўзнікненні беспарадку апошнім часам мае эрозія даверу да ўрадаў і інстытутаў. Александр, дык чакаюць беларусы сацыяльныя пратэсты? Ці сацыяльныя? Вот ведаеце, вот тое апісанне, вот якое даюць, якое вы працытавалі з часопіса «Эканаміст», в прынцыпе, яго можна было аднесці да мінулага года і да паза мінулага. Справа ў тым, што беларуская і не толькі да Беларусі, дарэчы. Вот я скажу, напрыклад, рознасць паміж даходамі. Можна і Амерыку ўзяць, дзе 1% і іншы. Вот новы мэр Нью-Йорка толькі што заступіў на сваю пасаду. Ягоная галоўная задача, як ён ставіць, зрабіць Нью-Йорк адным горадам, а не двума. Горадам вельмі багатых і не такіх заможных. Беларуская сітуацыя, канешне, унікальная тым, што это Беларусь паводзіць адначасна і як метраполія, і як калонія. Як метраполія, она літаральна мільярдамі атрымлівае грэбеты грошы эканамічную дапамогу з Расіі, ну як калонія трохі там некае звіно самалётаў дазволіць размясціць і некае абяцанне сказаць голас. І это даволі стабільная і моцная, аказваецца, сістэма для ўтрымання дзяржавы. Сергей, в мінулым годзе вы напісалі вельмі шмат блогаў, якія былі вельмі папулярныя на нашым сайце, пра беларускую мову, пра беларускую культуру, пра архітэктуру. На вашую думку, вось пратэсты, якія могуць узнікнуць на гэтай глебе, наколькі яны рэальна ў Беларусі? Бо летась адзінкі выходзілі ў пікеты за мову, адзінкі абаранялі музей Богдановіча. Калі магчымыя пратэсты, то на якой глебе? Ну, конечно, я не думаю, что пытанне культуры выключыць нейкія пратэсты. Конечно, беларускае грамадства атамізаванае, я маю на ўвазе культурнае грамадства, аслабленае, і
тое, што адбылося вакол музея Богдановича, гэта я яшчэ раз паказала, вялікіх пратэстаў чакаць не трэба. За апошнія 10-15 гадоў можна назваць адзіную рэч, это быў мітынг, 30-40 чалавек прыйшло, калі зносілі дом на вуліцы Гандлёвай, Гандлёвая 27. І гэта практычна быў самы вялікі пратэст, што тычыцца культуры. Разам з тым, я б сказаў, што эксперты-эканаміст, людзі не дурныя, так сказаць. Ясна справа, што ў Беларусі пагаршаецца эканамічная сітуацыя, і падстава для сацыяльнага пратэсту ёсць. Гэта, дарэчы, вельмі супала тая публікацыя «Эканаміст» з паседжаннем Рады бяспекі Расіі і прыняццём рашэння аказаць чарговую эканамічную дапамогу Беларусі. Гэта ясна, што якраз гэтыя 2 мільярды пакліканыя на тое, каб такіх пратэстаў не было. Разам з тым мы не раз гаварылі ўжо пра тое, што Куба 50 лет пражыла пры дыктатуры камуністычнай, узровень даходу, не памятаю, 5 даляраў у месяц, машыны ездзяць там 40-гадовыя, і пратэстаў як такіх няма. У Беларусі ўлада вельмі добра трымае сітуацыю пад кантролем, так што я на пратэсты не спадзяюся. Але ось толькі сталі на гэтым тыдні вядомыя вынікі снежаньскага апытання, які правёў Незалежны інстытут сацыяльна-эканамічных і палітычных даследаванняў, і паводле іх упершыню са студзеня 2011 году ў Беларусі колькасць тых, хто лічыць, што жыццё ў Беларусі палепшыцца пасля таго, як Александр Лукашэнка сыдзе з пасады прэзідэнта, стала больш, чым тых, хто мае супрацьлеглае меркаванне. Альгерт, вы цэлы год пісалі для сайту «Свабоды» календарнае эсэ. Вы разглядалі Беларусь і сусвет. А калі глядзець на магчымыя, на патэнцыяльныя змены, узрушэнні, хваляванні, то як бы вы іх маглі пабачыць у Беларусь, пабачыць гэтыя узрушэнні ў сусветным кантэксце? Тыя узрушэнні, якія магчымыя, якія могуць быць. Не, ну вы ведаеце, вот ёсць беларускі страх такі, вось, мне здаецца, цяпер як раз жывець, цяпер яго на нейкі пік гэтага страху. Вот беларусы баяцца апынуцца ў цэнтры падзеі, но наогул баяцца зрабіцца героямі нейкай падзеі. Вось. І калі знойдзецца вось такі чалавек, вось, які здольны будзе аформіць эстэтычна гэтую падзею, які зможа вот сцэнар нейкі прыдумаць. Вось такі, дзе беларус вот будзе ўжо без страху удзельнічаць у такім шоу, як напрыклад мы цяпер назіраем на Майдане, вось там, вось нам патрэбна штосьці такое, калі гэтага не адбудзецца, то я думаю, што асаблівых і ўзрушэнняў чакаць не даводзіцца. Альгерт, вы сказалі страх, гэта вельмі моцнае слова. Я прапаную зараз паслухаць вулічнае пытанне ў Менску. Нашы карэспандэнты запыталіся менчукоў, чаго яны найбольш баяцца для Беларусі ў новым годзе. Калі ласка, давайте паслухаем. Мне кажется, все будет нормально. Ничего не боюсь как-то. Я пенсионерка, муж работает, зарабатывает. Главная проблема на сегодняшний день, как я считаю, это спокойствие в экономике. Народ просто паникует. Не знает, куда ему бросаться. Или доллары покупать, или белорусские деньги держать. И вот и последний день все, мне кажется, вот, волнует этот вопрос. Чтобы наша экономика была стабильной. Вот это главное. А так у нас мир, покой. Наверное, кризиса какого-нибудь. Вот. Слышал, что цены должны повыситься. Вот этого. На проезд, например. Чтобы кризиса не было. Это главное. Боюсь то, что в следующем году будет еще хуже. И в плане, надеюсь, что с моей семьей все в порядке будет, что не к счастью. И ну, надеюсь, что удастся избежать очередного кризиса. В Белоруссии пока такого опасения ни климатических, ни политических, вот, ни голода не будет. То есть надо спокойно жить, и я думаю, что со временем, когда ведут атомную электростанцию, еще лучше будет. Будет своя электроэнергия, не надо платить России столько. Я ничего не боюсь. Я спадзяюся, что все будет добро. Главное, чтобы не было у нас вот всяких разногласий, войны, междоусобиц вот этих. Очень много чего можно бояться. А вообще, честно говоря, боюсь бунта. Понимаете, почему боюсь бунта?
Ну, потому что цены растут, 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 растут. Но в конце концов, все это должно когда-то вылиться. Терпение ведь не безгранично, правильно? Вот чего боюсь только единственного, как моя мама когда-то говорила, боюсь войны. А вот такое питание на улицах Менску. Александр, война, бунт, девальвация. Как бы вы прокомментировали это питание? В этом питании, Ганна, меня зацікавило две вещи. Первое, про что люди первоважно говорили? Первоважно говорили про гроши, про экономику. Экономика для них в певном ступені менавіта з'являється замінником всіх остатніх речей. Вони не говорили про свободу. Вони не говорили про різні обмежування, які мелися, наприклад, в минулому році весь там некий податок на виїзд і все. Ні, замінником всього становиться, тобто індивідуальна свобода не під погрозою. Под погрозою тільки сродки її виконання. Їх не тлумачить там цензура, політичне зняволення, що нікого там посадять. Ні. Вот это вот хорошая речь. Так и одночасно и позитивное, и негативное. Коли все сводится у фактично до одной рысы, можно сказать, что это синоним свободы, а можно сказать, что это, наоборот, самый низкий уровень, абы выжить. Сергей, ваше уражение? Вельми сумное уражение. Было так неприемно это слухать для меня. То, что люди говорили про экономику, говорить про то, что для них это самое важное питание. Люди в Беларуси не живут, а выживают. И они разумеют инстинктивно и практично, с пункту глядения практичного життя, что вось трошечку нечто не тое, и они не будут иметь, как жить, за что жить, с чего жить. Это вельми убогое, я бы сказал, існование большинства людей. И это опытание маніфестна, демонстративно это подтверждає. Сумно. Паводле Оруэла, страх мацнейшы за каханне. Паслухаўшы гэтае пытанне, узровень страху беларусаў на якім узроўні? Я думаю, на самым максимальным. Гэтае пытанне, мне здаецца, оно ж было праведзена ў снежні, так? Апошнія дні. Самыя апошнія дні. Все мае апошнія дні, калі людзі чакаюць Новага году, калі чакаюць вось гэтага свята, і калі чалавек у некім сэнсе ён пачынае адурманіваць сябе некімі ілюзіямі, вось, калі хочацца верыць у найлепшае, вось, калі хочацца спадзявацца, калі не хочацца чуць пра некі негатив, і тому ось, мені здається, це така різновидність оп'яніння такого, ось, оп'яніння святом, щоб хоча б ось на святи взяти і забитися. Такое ще гірше, то це оцінюється. Але що тичиться от економіки, ось цих усіх проблем, давайте я вам розкажу про гопника. Я думаю, що всі ведаюць, што гэта за істота, гопнік. От вона існавала в Савецкім Саюзі, існавала там у часы перабудовы, яшчэ існавала в 90-е, і так пакрысе ў гэтых постсавецкіх краінах знікла. І Беларусь, відаць, апошняя краіна, дзе гопнік вось пакрысе знікае. Для мяне было вялікім адкрыццём мінулага году, што вось гэта істота, якая жыла ў мікрараёнах, у спальных раёнах, вось. І раней вызначала аблічча Беларусі, вызначала аблічча беларускай моладзі, напрыклад. Ось. Цяпер яе фактычна ўжо няма. Ось, маладыя людзі, яны кідаюцца зарабляць грошы, яны мараць пра айфоны, айподы. Ось гэта. І гэта ўсё, нягледзячы на эканамічны крызіс, на ўсё гэта. То бок, цяпер беларус, ён зацікаўлены ў тым, каб быць багатым. Быць багатым – это некая такая сама мэта. Не быць вольным, не быць творчым, ось, быць багатым. І пры всім гэтым не будзем забываць, што Беларусь на лідар па выдадзеных шэнгенскіх візах. Ось. Всё, той час адышоў, і цяпер у беларусаў іншыя каштоўнасці, і іншыя страхі. Каротка, так масштабна вы зрабілі партрэт беларуса. У эфіры «Зона свабоды» мы гаворым пра тое, якім будзе новы 2014 год для Беларусі. Пры канцы мінулага году беларускія палітвязні пасля таго, як расійскі прэзідэнт Владзімір Пуцін напярэдадні Алімпіяды ў Сочы вызваліў, памілаваў алігарха Міхаіла Хадаркоўскага, выказвалі спадзяванне, што Аляксандр Лукашэнка напярэдадні чэмпіянату свету па хакеі вызваліць беларускіх палітвязняў з тым, каб заходнія лідары, каманды, заўзятары не праігнаравалі чэмпіянат свету па хакеі, які мае адбыцца ў траўні. Калегі, ваш прагноз, ці вызваліць палітвязняў, ці вызваляць усіх палітвязняў?
зняў ці часткова напярэдадні чэмпіянату свету па хакеі. Александр. Калі напишуць просьбы пра памілаванне, магчыма, вызваляць. Да гэтага ніякія, я маю на ўвазе найноўшы ўраджай палітвязняў пасля 2010 года, ні санкцыі, ні перамовы не дапамагалі іх вызваленню, іх вызвалялі толькі пасля таго, калі яны пісалі фармальнае прашэнне пра памілаванне. Мікола Статкевіч і іншыя, якія яго не напісалі, яны застаюцца за кратамі. В гэтым сэнсе я пераменаў не чакаю ніякіх. У Беларусі, конечно, шмат на гэты год складаецца розных спадзяванняў у сувязі з чэмпіянатам свету па хакеі. У гэтага чэмпіянату ўжо вельмі шмат ахвяраў, скажам, міністр Навумов, які быў галоўным адказным за падрыхтоўку да чэмпіяната, даўно ўжо адпраўлены ў адстаўку, нават у Беларусі яго няма. Сёлета, в принципе, две вялікія спартовыя падзеі ў свеце. Это зімовыя алімпійскія гульні і чэмпіянат свету па футболу ў Бразіліі. Так вось, прагноз на гэты год такі пераважна, што тыя, хто праводзіць такія вялікія мерапрыемствы, яны не абавязкова іх выйграюць. Расейцы, зусім не факт, што яны атрымаюць большасць медалёў на гэтых, бо там уже пачалося, выбухі ў Волгаграде. Весь свет на это глядзіць, значит, будзе служба бяспекі больш моцна працаваць. Азначае, што будзе менш гасцей, будзе больш агентаў бяспекі, і, магчыма, все роўна будуць некія спробы. Тое ж самае адбываецца ў Бразіліі. Там праблемы з карупцыяй, з будаўніцтвам гэтых стадыёнаў. Все думаюць, што не зможна будзе нават даехаць такія там праблемы з транспартам. І зусім магчыма, што нават ў Бразіліі футбольная каманда не вы. То, што беларуская каманда не встане прэтэндаваць на перамогу на гэтым чэмпіянаце, это тое сумненне не выклікае. Але вось тое, што гэты груз спрабуюць зрабіць і падняць, ён можа даць нечаканыя нейкія вынікі, пра якія мы цяпер не здагадваемся. Пакуль мы бачым, што кадравыя, карупцыйныя справы, што яшчэ будзе? Ці будзе праблемы з бяспекай той самай жа? Ці все ж такі некаторыя каманды не прыедуць? Мы это можам пабачыць. Але, в прынцыпе, я, конечно, хачу прызнаць, што сказаць, што это в пэўным сэнсе параза для тых дэмакратычных сябров Беларусі ў свеце, якія агітавалі, настоявалі на адмене пераносе этого чэмпіяната з Беларусі, яны пацерпелі паразу, і прыхільнікі, так сказаць, чыстага спорту аказаліся заадно з апошняй дыктатурай Европы. Ну, Сергей, калі вы ўжо пачалі пра чысты спорт, калі казаць не пра спартовыя перамогі, а пра перамогі больш шырокім сэнсе, то хто найбольш скарыстаецца, на вашую думку, з гэтага чэмпіянату? Беларускі бюджэт, Александр Лукашэнка, апазіцыя, заўзятары? Па-першае, я б хацеў сказаць, што чэмпіянат свету па хакеі гэта значна меншая падзея за алімпіяду і чэмпіянат свету па футболе. Чэмпіянат па хакеі адбываецца кожны год, гэта даволі лакальная праблема. Там удзельнічае абмежаваная колькасць краінаў. І таму не трэба перабольшваць значэнне гэтай падзеі. Хто будзе прэфераваць з гэтага? Канешна, пэўны палітычны капітал здабыла беларуская ўлада. Яна перамагла, ён будзе праводзіцца, гэты чэмпіянат, нягледзячы на спробы яго перанесці. Выйграюць людзі, прычым мясцовыя, чыжоўскія, адрамантавалі ім дамы, пафарбавалі, перарабілі вуліцы. Все гэта вельмі прыемна. Ведаеце, чыжоўскія людзі кажуць, што парку не стала, дзе яны маглі гуляць. Не стала, я згодны. Ну, але нейкае добраўпарадкаванне прынамсі адбылося наваколле, не толькі чыжоўскага, але і камунікацыі, пад'ездаў да гэтага ўсяго. Канешна, тыя людзі, хто ходзіць на хакей, а ў Беларусі хакей это папулярная гульня, і Мінск-арэна ставіць рэкорд да ва ўсёй кантынентальнай хакейнай лізе паводле колькасці ўдзельнікаў. Так што ў нас даволі шмат заўзятараў, і гэтыя людзі, для іх гэта будзе свята таксама. Так што, а я б проста цяпер не надаваў вялікае значэнне гэтаму чэмпіянату. Ён ужо з'ява, которая практычна адбылася. Ён будзе, ён пройдзе, і нейкі плюс Лукашэнку прынясе. Альгерт, у календары Бахарэвіча адно з маіх улюблёных эсэ, гэта ваша кранальнае эсэ пра Мюнхенскую алімпіяду. Калі б вы взяліся пісаць пра чэмпіянат свету па хакеі ў Мінску, у якім кантэксце вы напісалі б? Ну, відаць, я згадаў бы ўсё-такі два важныя пазітыўныя моманты. Тое, што ён
уже приносит Минску, это то, что стало значительно больше ангельской мовы на шильдах, у метро, в транспорте, как отчувается клопот улады. Про это что-то, что вы принять гостей дорогих. Почему белорусская латинка написанная на так, белорусская латинка. И другое, это стало не больше такого фастфуда, вот этих рестораций, кавярня, неких тобок. Стало махчимо нарешті в Минску, долго не думать, а на каждом кроку десь у центре все взять и знайти, где подсилковаться, где выпить пиво, как бы в этом сенсе. Есть тут некий позитив, але все остальное, вот это шоу, это брудные гульни, это спекуляции, я згодны абсолютно с Сергеем, что эта подея зусім не заслуговывает такой уваги, это не Олимпиада и не чемпионат света по футболе. Безумовно, есть аналогии с некими иншими политизованными, вельми спортовыми формами. Ось, мне так все аналогия с нацистской Немеччиной, ось, с Олимпиадой 36-го года в Берлине. Ось, коли был наведен парадок в городе, ось, коли немцев не настроивали, что принамсі ось на этот час вы можете быть померковными, толерантными, никак не показывать своей там некой ненависти да евреев, да африканцев, да гостей. Цікаво, ну, поглядим і почитаем, что вы напишете у травні для свободы про чемпіонат світу. Александр, так? Не, я забыл, что цікаво, что Альгерт говорит, что цікаво, что та самая нота гучить у Сочи, да, зв'язаная с гомофобией. Абсолютно вот параллель с Олимпиадой 36-го года. У 2014 годзе Беларусь чакае некалькі палітычных кампаній. Гэта мясцовыя выбары, якія адбудуцца ў сакавіку. Ну і весь год пройдзе пад знакам падрыхтоўкі да прэзідэнцкіх выбараў 2015 году. Мая калега Алена Радкевіч пажартавала, што напісаць пра тое, як пройдуць мясцовыя выбары ў сакавіку, можна карыстаючыся матэрыяламі мінулых гадоў, нашымі рэпартажамі, нашымі паведамленнямі пра мясцовыя выбары мінулых гадоў. Усё пройдзе гэтак жа. Нерегистрация кандидатов, вылучение, невылучение представников оппозиции у сябры комиссии, непризнание выборов, отзначение того, что мясцовые выборы на самом деле мало что значат. Но в огуле, как бы, казать можно про то, что Беларусь, политичные кампании в Беларуси проходят по такой спирали. И, как каже еще один мой коллега Сергей Дубовец, Беларусь живе у спыненным часе. Александр, вот из этого спыненного часу, какая махчимость вырваться в 2014 году, как стрелки пошли новый отлик? Валентина Оленевич, мать политвязня и лауреата премии Франциска Олехновича, казала у нас перед Новым годом, у нас в эфире, что вот у белорусской политики, у демократии измены мусят иметь женочий характер. Я уже не ведаю, насколько это иррациональное ожидание, але в свете, вот в этом годе, треба, я думаю, сочить за тремя женщинами. Первое – это Аян Сан Су Чи. В этом году станет ясно, ці здолее яна атрымае на право балотоваться на президента, какие президентские выборы будут в наступном году. Это для света, для сусветной демократичной, так мовить, супольности, вельми важная была бы подея. Это легендарный человек узровня Васлава Гавела, Нельсона Манделы, и это еще протягивается. Другая женщина, на якую сёлета треба у свете глядеть, мне здаётся, это Хиллари Клинтон. Хиллари Клинтон сёлета мусить, и сказала про это, обвестить своё решение. Будет она удельничать у президентских выборах у Америцы тене. И это уже будет её другий удел. И, в принципе, конечно, женщина на челе такой державы была бы таким же значным, мне здаецца, кроком, як і з'явлення чорнаскурого Барака Обамы. І третє, это уже больш близкое для Беларусі ім'я, это Марина Берлускони. Дачка Берлускони збирається вернуться в політику, замяніть своєго батьку. Берлускони – фігура в Беларусі популярная, ну так само на это можна зробити. Ось три жінчини у світі, за якими варто сочити в этом годі, а за якими жінчинами варто сочити в Беларусі, на это питання, на жаль, вот, отказаться нашмат чаже, чим про світ. Я плакалізувала ваш отказ, ваш жіночий отказ. Так, першу передачу Белсату «Зони свободи» у новому ході жінчина веде. Да. А, вот. Сергій.
А крыху вернемся давайте все ж до палітычных кампаній. Ці зменіць формат свайго ўдзелу ў мясцовых выборах, у падрыхтоўцы да прэзідэнцкіх выбараў улады і апазіцыя? О, Ганна, вы задаеце пытанне чалавеку, які мае на яго даволі брутальны адказ. Менавіта таму і задаю. Я б сказаў, я не раз гаварыў ўжо, не раз пісаў, і калегі мае таксама, што ў Беларусі практычна няма палітыкі. Ужо давно. У Беларусі ёсць адзін палітык, і практычна гэтыя тэхналагічныя працэсы, якія адбываюцца, вялікага значэння не маюць. Няма патрэбы ўладзе мяняць свой фармат, яны спакойна праводзяць гэтыя выбары, як наша калега Раткевіч сказала, вы толькі што яе прыводзілі. Вось, апазіцыя, можа быць, і хацела б змяніць, ды не можа, паколькі яна пастаўленая ў такія ўмовы, якія ёй дазваляюць толькі спрабаваць вылучыць сваіх прадстаўнікоў выбарчай камісіі, а вылучэнне то ўжо адбылося, вынікі вельмі сумныя. Вось, мы пра іх гаварылі ў нашым эфіры ў апошнія дні. Тое самае будзе з самім галасаваннем, так што вялікія спадзяванні мае якраз не на палітыку, а на культуру ў гэтым годзе. Таму што ў Беларусі, паколькі няма палітыкі, то адпаведна мае сэнс толькі тое, што я называю культурным супрацівам. Больш пісаць, больш творчасці, больш энергіі ў культурныя творчыя праекты. Тут сядзіць Альгерд Бахаревіч. Ён, я спадзяюся, у наступным годзе таксама нешта зробіць для беларускай культуры істотнае і значнае. Дзякуй. Альгерд Сергей пачаў казаць пра спадзяванні, на што спадзяецеся вы? Ну, я, напэўна, спадзяюся больш за ўсё на тое, што вось гэта прарыў культурны ў свеце, вось беларускі будзе працягвацца, бо будзе неяк гэта ўсё замацоўвацца, бо мінулы год быў адзначаны вось удзелам беларускіх пісьменнікаў, беларускіх выдаўцоў у такім прэстыжным вялікім выдавецкім форуме ў Франкфурце, напрыклад, там быў беларускі стэнд, абсалютна годна была прадстаўлена краіна і літаратура. Вось я спадзяюся, што нейкі вось гэта прынясе плён, бо ведаеце, гэтыя франкфуртскі кірмаш адбываўся ў кастрычніку і мусіць прайсці некалькі месяцаў, каб гэта ўсё неяк было ацэнена, асэнсавана, каб замежныя выдаўцы пачалі адгукацца на гэта ўсё. Так што я чакаю, што прынамсі першая палова вось гэтага году прынясе нейкія адказы на пытанні, якія былі пастаўлены. Калі гаварыць пра сферу блізкую з культурай, Ганна, гэта яшчэ ёсць адна сфера, якая знаходзіцца па-за межамі дзейнасці улады. Это вера, пытанне рэлігіі. І ў нас дзве, мне здаецца, такія істотныя падзеі, якія могуць паўплываць на наступны год. Это прызначэнне новага мітрапаліта ў Беларусі і новая актыўнасць каталіцкай царквы. Сергей некалі ў нас вёў такую вот перадачу, звязаную якраз з рэлігійнымі перспектывамі. Просто цікава паслухаць ягоныя ацэнкі, як можа развівацца рэлігійны год у Беларусі. Па-першае, я б хацеў сказаць, што ў свеце мае надзеі звязаныя з мінулым годам. Бо я лічу, што для мяне вельмі значнымі падзеямі мінулага году былі, канешне, дзейнасць папы Рымскага, Францішка, і Майдан украінскі. І надзеі ў сусветным пляне, калі ў міжнародным пляне, я таксама звязваю з дзейнасцю папы Францішка і з украінскім майданам, які працягваецца на Украіне, могуць быць абсалютна нечаканыя змены, якія несумненна паўплываюць на ўвесь наш рэгіён і, канешне, на лёс Беларусі, як прыклад. Гэта тое, што мы гаварылі пра новыя выбары там у 2015 годзе. Так, тым не менш майдан не закончыўся. У навагоднюю ноч паўмільёна людзей спявалі гімн, ён стаіць, і мы не ведаем, што будзе, чым скончыцца гэтыя круглыя сталы, якія цяпер праводзяцца яшчэ. Але калі гаварыць пра рэлігійную сферу, то гэта вельмі цікавая. У Беларусі, канешне, хочуць яны ці не хочуць, але яны канкуруюць і супернічаюць. Праваслаўная і каталіцкая царква. І гэтыя, і на жаль, мушу сказаць, да вялікага смутку праваслаўная царква прайграе гэтую канкурэнцыю, гэтае суперніцтва. Таму што
Паглядзіце, папа прызначыў трох біскупаў, все трое беларускамоўныя. Два з іх абсалютна беларускія патрыёты, адзін, кажуць, ідэнтыфікуе сябе з Польшчай, а з польскай нацыянальнасцю, але ён беларускамоўны таксама. Прызначэнне такіх біскупаў і пасля гэтага праз паўтара месяца прызначаецца мітрапаліт Павел Рязанскі, каторы і гэтае прызначэнне выклікае такое такое абурэнне ў сеціве прынамсі. І гэта відавочная рэч. Калі мы паглядзім, вялікая праваслаўная царква, яна колькасна пераважае, і так мала там у ёй беларускага, і гэта не выклікае сімпатыі ў беларускага грамадства. Калі б вы маглі зрабіць адзін цуд для Беларусі, то што гэта было? Такое пытанне карэспандэнты «Свабоды» задалі мінакам на менскіх вуліцах. Давайте паслухаем адказы. Такое чудо. Ну, для меня пенсионера пенсия побольше была бы. Ну и немножко цены пониже. Немножко так дороговато все-таки. Пенсии от пенсии ничего не остается. Скорее всего, бы сделал так, чтобы в Беларуси наконец-то получила то, чего заслуживает в плане власти. Благополучие, наверное. Здоровье всем. Ну и счастье. Больше всего благополучия в нашу страну хочу пожелать. Я бы единственное, что добавил бы малоимущим зарплату. Полагается где-то 168 часов. Я отработал 124. Как вы думаете, сколько я наличными получил? 2 миллиона. Праздники хорошо, когда есть деньги и есть здоровье. А когда нету ни того, ни другого. Чтобы семья была, хорошо все было. Я не так. Детки мои росли здоровенькие, особенно внучка маленькая моя, которая год и жесть вступнула ее в этом месяце. Ну, чтобы все, главное здоровье было. И у мамы и моей. Ну, для всех все хорошо было. И в нашей стране. Моцная подтримка детского хоспису. Вот один цуд. Как можно было выполнить мары тех деток, яким отведено вельми мало часу. Вот и все. Чтобы я зарабила, чтобы все люди были счастливы. Чтобы всем, и большим, и маленьким, какой-то частица счастья каждому пришла. Птица своя счастья. А все, остальное все у нас есть. Суд был бы такой, чтобы все белорусы говорили на своем родном языке. Внезапно так, да? Вот про такие суды марать белорусы, Альгерт. Сёлета вы пачынаеце гадавы цыкль пад назвай «Цуды і дзівосы на свабодзе». Ну і вам найперш слова. Хто зробіць цуд для Беларусі? Ну так, цягам гэтага году я буду гаварыць на свабодзе пра беларускую ідэнтычнасць. З чаго яна складаецца, чым вызначаецца. Ось, паспрабую зірнуць на гэта, можа быць, праз нейкія стэрэатыпы, якія мы маем адносна сябе, якія свет мае адносна нас. Гэта будзе з серыі эсэ. Ось, вельмі шмат цудаў, іх насамрэч значна больш, чым здаецца. Ось. І тое, што мы зараз пачулі, я думаю, там будуць і гэтыя цуды таксама. Беларуская мова – это цуд? Беларуская мова – безумоўна, безумоўна. Мова там стаіць асобна у мяне ў спісе. Александр, хто зробіць цуд для Беларусі? Цуд для Беларусі зробіць свабода. От свабода для палітвязняў, для выбарчыкаў, для эканомікі, для краіны. У якой галіне, Сергій, вы чакаеце цуду для Беларусі? Ведаеце, Ганна, тога цуду, якога я чакаю, я не магу назваць у сілу сваёй журналісцкай прафесіі. Это было б не паліткарэктна. А тое, што можна назваць, я бы, канешна, чакаў цудаў і прарываў у беларускай культуры. Я не думаю, што беларускія палітвязні, якія цяпер знаходзяцца за кратамі, чакаюць цудаў. Але яны спадзяюцца і вераць у перамены ў 2014 годзе. У годзе, калі споўніцца 20 гадоў, як краінай кіруе Александр Лукашэнка. Ігар Лінєвіч, Мікалай Аўтуховіч, Алесь Бяляцкі, Яўген Васьковіч, Мікалай Дзядок, Эдуард Лобаў, Васіль Парфянкоў, Арцём Пракапенка, Мікалай Статкевіч, Уладзь Яромінак. Разам яны правялі за кратамі 26 гадоў, 9 месяцаў і 3 дні. Іх імёны, іх лёсы, кантэкст тых падзеяў, пра якія мы ў новым годзе думаем, спрачаемся, шукаем адказы разам.